Я не баюся смерці. Не баюся лётаць на самалётах. Не баюся вышыні. Не баюся быць смешнай. Не баюся плакаць пры людзях. Але баюся невядомых месцаў, калі іду туды адна. Нават прыемных месцаў. Настолькі мне бывае страшна, што часам перад самым выхадам я выбіраю не ісці. Ці правільна я раблю? Вядома, не. Паддаючыся сваім страхам, мы пазбаўляем сябе адкрыццяў, развіцця. Таму страхі адназначна трэба перамагаць, але якім чынам? А мы з вамі сёння будзем вучыцца гэтаму на прыкладзе розных біблійных герояў. Запрашаю! Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, зноў з вамі жанчына, якая дзеліцца надзеяй. А поруч з надзеяй заўсёды крочаць вера і любоў. Іх вы адчуеце тут і, спадзяюся, зможаце забраць з сабой. Сёння мы пагаворым пра двух нашых вечных спадарожнікаў страх і мужнасць. Як ператварыць адно ў другое і дзе знайсці сілы для гэтага. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Кожны дзень тысячы людзей па ўсім свеце адчуваюць страх. Гэта універсальны чалавечы досвед, паверце, ён знаёмы кожнаму. Мы баімся павукоў, публічных выступленняў, страціць працу, захварэць, быць незразуметымі. Спіс можна працягваць бясконца. Мы часта замыкаемся ў сабе, баючыся, што нас асудзяць, калі мы падзелімся сваімі пакутамі. Я нядаўна вярнулася з невялічкага падарожжа, свайго першага самастойнага падарожжа праз некалькі краін. Я вельмі баялася згубіцца, разгубіцца, спазніцца на самалёт, не знайсці стойку рэгістрацыі ці яшчэ нешта. Было так страшна, што перад самай вандроўкай хацелася адмяніць яе. Але я паляцела. І ўсё атрымалася значна прасцей, чым я ўяўляла. Тое самае з мужам, які застаўся адзін дома з 3 дзецьмі. Ён цудоўна справіўся і таксама дзяліўся, што гэты досвед быў у яго ўяўленні больш складаным, чым у рэчаіснасці. Мы абодва выйшлі на новы ўзровень ведання сваіх магчымасцяў і перамагання сваіх страхаў. У наступны раз ужо не будзем так моцна хвалявацца. Псіхалогія кажа, каб выходзіць на новыя ўзроўні, расці і развівацца, ідзі ў свой страх. Тое, што цябе палохае, хутчэй за ўсё хавае твой моцны патэнцыял. Там ты зможаш раскрыць яго. Ёсць агульныя правілы перамогі страху. Гэта даволі простыя і дзейсныя крокі. Першае. Прызнайце свой страх. Назавіце яго, чаго канкрэтна вы баіцеся. Запытайцеся ў сябе, што можа адбыцца, калі я гэта зраблю. Можна нават запісаць адказы. Другое. Дзейнічайце маленькімі крокамі. Не спрабуйце вырашыць усё адразу і святкуйце кожнае, нават самае маленькае дасягненне. У маім выпадку, каб наважыцца на далёкую самастойную вандроўку, можна было пачынаць з падбора квіткоў, іх стыковак у розных краінах. Задача няпростая, патрабуе шмат увагі, і галава якраз занятая канкрэтнай справай, ужо не адцягваецца на трывожныя думкі. Пасля таго, як гэта справа была зроблена, я пахваліла сябе і зразумела, што не такая ўжо і бездапаможная. Наступны крок – збор дакументаў і падбор тарыфных планаў мабільнай сувязі іншых краін даўся ўжо значна лягчэй. Трэцяе. Адсочвайце свой стан. Што вы адчуваеце, калі пражываеце гэты страх? Выкарыстоўвайце дыхальныя практыкаванні, каб знізіць узровень стрэсу.
Таксама кантактуйце з людзьмі. Сябрам можна расказаць пра свае асцярогі, у блізкіх папрасіць дапамогі. Напрыклад, мой муж трэніраваў са мной дарогу загадзя ў электроннай версіі, дапамагаў таксама ўключыць інтэрнэт у іншых краінах, узяць патрэбныя плацёжныя карткі. А сябры суправаджалі ў месенджерах ад моманту збораў да прылёту. Мне было спакайней і надзейней з такой падтрымкай. Паступова сутыкаючыся з крыніцай свайго страху, вы вучыцеся змяншаць сваю трывогу. А цяпер адкажыце, калі ласка, на пытанне, як вы спрабуеце справіцца са страхам. Шукаеце падтрымкі ў блізкіх, моліцеся, спрабуйце знайсці рацыянальнае рашэнне ці проста імкніцеся не думаць пра тое, чаго баіцеся. Паразважайце над гэтым і падзяліцеся, калі ласка, ў каментарах. А пакуль паслухаем музычную кампазіцыю. Ашчэрылася злом ўсёй зброяй цемры, ды Божае світанне настае. Ён сваім словам зло перамагае, наш Бог не падвядзе. Так наш Бог не падвядзе. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Вся моц належыць імені Ісуса. Ён ва ўсіх змаганнях перамог. Пред ворагам любым не адступлюся, бо побач са мной мой Бог. Так побач са мной мой Бог. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Всё, чым наш ворог нам пагражае, ты абернеш добро, ты абернеш добро. Всё, чым наш ворог нам пагражае, ты абернеш добро, ты абернеш добро. Всё, чым наш ворог нам пагражае, ты абернеш добро, ты абернеш добро. Всё, чым наш ворог нам пагражае, ты абернеш добро, ты абернеш добро. Всё, чым наш ворог нам пагражае, ты абернеш добро, ты абернеш добро. Всё, чым наш ворог нам пагражае, ты абернеш
наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. Наша перамога ў Господе, наша перамога ў Господе. Господ сам гэту бітву вядзе. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Кожны чалавек чагосьці баіцца, і гэта нармальна, але страх не павінен дыктаваць нам умовы і кіраваць нашым жыццём. Давайте паглядзім, якія спосабы перамагчы страх прапануе нам Божае Слова. У 4 раздзеле Евангелія ад Марка чытаем, як вучні разам з Ісусам трапілі ў моцную буру на Галілейскім моры. Яны панікавалі, здавалася, што лодка вось-вось перакуліцца, і сярод гэтай стыхіі Ісус спаў. Ён нібыта быў абыякавым да іх бяды. Вучні ў роспачы разбудзілі яго з крыкам: «Настаўнік, хіба табе ўсё роўна, што мы патонем?» Ці не гэтак мы часта адчуваем сябе? Калі ў жыцці ўзнікае бура, нам здаецца, што Бог пакінуў нас, што яму ўсё роўна. Аднак гэта гісторыя нагадвае, Бог заўсёды з намі, калі нават мы яго не бачым і не адчуваем. Ісус быў з імі ў чаўне. Усё, што адбывалася вакол іх, адбывалася і вакол яго. Розніца толькі ў рэакцыі на падзеі. Господ устаў і сказаў ветру і мору: «Замаўчы, суцішся». І вецер сціх, і сталася вялікая ціша. Ён звярнуўся да сэрцаў сваіх вучняў: «Чаму вы такія палахлівыя? Няўжо ў вас усё яшчэ няма веры?» Дарагія дзяўчаткі, Божае Слова прамаўляе да нас, Ён можа суцішыць буры ў нашым жыцці. Адно з імёнаў Ісуса, Эмануіл, перакладаецца як «Бог з намі». Ён ведае пра нашы цяжкасці і здольны прынесці мір у нашыя неспакойныя сэрцы. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Страх не мусіць быць канчатковай кропкай нашага жыццёвага шляху. Бог кліча да мужнасці. Звернемся да кнігі Ісуса Навіна. Уявіце сітуацыю. Памёр вялікі правадыр Майсей, і цяпер Егошуа, сын Нуна, павінен узяць на сябе велізарную адказнасць давесці народ да зямлі абяцанай. Ён, напэўна, адчуваў страх і цяжар гэтай місіі, адказнасць, але Бог неаднаразова паўтарае яму: «Будь цвёрды і мужны». Чаму? Таму што абяцанне Божае было чыстым і пэўным: «Як я быў з Майсеем, так буду і з табою, не пакіну цябе і не адступлю ад цябе». Бог запэўнівае Ісуса Навіна, што будзе з ім на кожным кроку, абяцае даць яму мудрасць і дае каштоўныя настаўленні: «Будь цвёрды і мужны, бо ты павядзеш гэты народ у зямлю, якую я запрысяг бацькам іхнім, што дам ім. Толькі будь цвёрды і вельмі мужны». Заўважылі, што ў такім невялікім урыўку мы бачым адно і тое ж настаўленне двойчы. Бог, ведаючы будучыя цяжкасці, кажа яму, наколькі важна для Ісуса Навіна выконваць Божыя прыказанні, і падкрэслівае, што быць адважным – гэта ключ. «Вось я загадваю табе, будь цвёрды і мужны, не палохайся і не бойся, бо з табою Бог, Бог твой усюды, куды не пойдзеш».
Бог не проста патрабуе ад нас адвагі. Ён дае для яе падставу, сваю верную прысутнасць. Ён быццам кажа: «Ісус Навін, ты сутыкнешся з перашкодамі, але не дазваляй страху авалодаць тваім сэрцам. Будзь моцны, бо я з табой». І гэтае абяцанне ён адрасуе кожны з нас, дарагія дзяўчаткі. Не бойся быць моцнай і адважнай, бо Господ, Бог твой, з табой на кожным кроку. Быць жанчынай – дар Божы. У Бібліі поўна і іншых прыкладаў мужнасці, якія натхняюць. Узгадаем Давіда, маладога пастуха. Ён выйшаў супраць Галіяфа, гіганта. Усе салдаты Ізраіля баяліся яго, але Давід быў пэўны: «Ты ідзеш на мяне з мячом і дзідай і шчытом, а я іду на цябе у імя Господа магуццяў, Бога войска Ізраілева». Яго мужнасць паходзіла не з уласнай сілы, а з веры ў Божую сілу. Потым Давід напіша ў 27-м псальме: «Господ, святло маё і збаўленне маё, каго мне баяцца? Господ, апора жыцця майго, каго мне палохацца?» Яшчэ адна гісторыя мужнасці распавядае пра Эстэр, маладую габрэйскую дзяўчыну, якая стала каралевай. Калі яе народ апынуўся пад пагрозай знішчэння, яе дзядзька Мардахей сказаў: «Хто ведае, ці не для такога часу ты дасягнула каралеўскага звання?» Яна смела пайшла да цара без запрашэння. Гэты ўчынак мог каштаваць ёй жыцця. Але стаяла пытанне забойства яе народу. Мужнасць Эстэр была абумоўленая пакутаю і адказнасцю за іншых. А вось і прыклады з новага запавету. Апостол Пётр – звычайны чалавек, якім часам валодае страх. Але калі ён звяртаецца да Божай сілы, мужнасць перамагае. Калі Ісуса арыштавалі, Пётр так баяўся, што адрокся ад Хрыста. Але пасля зыходу Святога Духа мы бачым новага, смелага Пятра, які адкрыта прапаведуе Евангелле перад тысячамі, не баіцца ні пагроз, ні зняваг. У дзеях апосталаў мы чытаем, як ён і іншыя вучні Хрыста адказвалі сваім ганіцелям: «Больш трэба слухаць Бога, чым людзей». Гэта мужнасць, якую дае Дух Святы. Апостол Павел таксама нагадвае нам у другім пасланні да Тимофея 1:7: «Бо даў нам Бог не духа палахлівасці, але сілы і любові і цвярозага мыслення». Бог прапануе нам сваю смеласць. Але як жа ўзяць яе з яго рук і прымерыць на сябе? Адказ знаходзім у першым пасланні Яна, 4 раздзел, 18 верш. «Страху няма у любові, але дасканалая любоў прэч выганяе страх». Наша любоў да Бога і прыманне яго любові да нас ёсць найлепшы лек супраць баязлівасці. Дарагія дзяўчаткі, наш шлях ад баязлівага сэрца да смелага – гэта не шлях у адзіночку, гэта дарога вялікай веры. Веры ў тое, што той, хто суцішыў буру на моры, той, хто даваў мужнасць Ісусу Навіну, Эстэр, Давіду, сёння з табой. Ён гатовы ператварыць твой страх у веру, а тваю слабасць у яго сілу. Яго любоў выганяе дух баязлівасці, а наўзаем дае дух сілы, любові і цвярозага розуму. Давайте разам памолімся. Дарагі Господ, дзякуй, што Ты палюбіў нас слабымі і палахлівымі. Дзякуй, што ў Табе мы знаходзім новыя рысы. Ты перамяняеш страх на смеласць, слабасць у сілу. З Табой мы пройдзем буру, пераможам кожны свайго Галіяфа і дойдзем да зямлі абяцанай. Нават калі нам страшна, будзь нашай смеласцю, Божа. Дай, калі ласка, адчуваць Тваю прысутнасць і падтрымку. Будь побач і вядзі нас туды, куды хочаш, каб мы ішлі і даносілі славу Тваю. У імя Ісуса Хрыста. Амен.
з небыцця да існавання праспяваеш мой настрой, у празрыстасць праўды ясна вальеш ты колер свой. Шчэнт разбіўся той дзень, у якім не было цябе, у якім толькі пошук мэтаў і надзеі. Як жа без цябе, ці паасобку можам быць мацней. Шчэнт разбіўся той дзень, у якім не было цябе, у якім толькі пошук мэтаў і надзеі. Як жа без цябе, ці паасобку можам быць мацней. З усяго майго няшчасця адбудуеш зноў палац, зяннем дзіўных кветак раптам прыбярэш пажоклы сад. Шчэнт разбіўся той дзень, у якім не было цябе, у якім толькі пошук мэтаў і надзеі. Як жа без цябе, ці паасобку можам быць мацней. Шчэнт разбіўся той дзень, у якім не было цябе, у якім толькі пошук мэтаў і надзеі. Як жа без цябе, ці паасобку можам быць мацней. З табой знаходзіць сэрца выйсце, пужнее дух там ля крыжа. Да існавання з небыцця. Шчэнт разбіўся той дзень, у якім не было цябе, у якім толькі пошук мэтаў і надзеі. Як жа без цябе, ці паасобку можам быць мацней. Ці паасобку можам быць мацней. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы шукалі шлях ад баязлівага сэрца да мужнага. Я веру, што кожная знайшла сваю смеласць, ці хаця б першы крок да яе. Пра важнасць таго самага першага кроку насустрач свайму страху верш нашага сучасніка з Гомеля Уладзіміра Чараўхіна. Страх – гэта няпройдзеныя дзверы.
У праёме невядомасці змрок ашчэрыўся зверам. Выматваюць нервы, высмоктваюць сілы, жудасці вілы. Дзідай упёрся ў спіну пагляд. Страшна спыніцца і азірнуцца назад на дзверы. Страшна сустрэцца з насмешлівым позіркам звера вачыма. І зусім немагчыма, а трэба, каб не засціла неба, перавярнуцца да цемрадзі тварам, ды пазмагацца з гнятлівым цяжарам, адолець дрыготку ў каленях і уперад, хадою пантэры, крок праз парог, перамога. Трубіць адбой хрыплы рог, за спінаю грукаюць створкі з размаху. І болей ні змроку, ні звера, ні страху, нічога. Да далягляду простуе дарога. Скарбонка. Вось так насамрэч перамагаецца страх. Галоўнае пачаць, а за ім такі шырокі шлях, які мы і ўявіць не маглі. Страх – гэта д'ябальская перашкода на нашай дарозе развіцця. Падумайце пра гэта. Дзякуй вам, дарагія дзяўчаткі, за час разам. Я, Тацяна Немчанінава, спадзяюся, што пасля гэтай сустрэчы вы зробіце ўсё ж маленькі крок да мужнасці. Падзеліцеся сваім страхам з Богам у малітве і атрымаеце яго дабраславенне рухацца наперад. Ён чуе, ён клапоціцца і ён з вамі. Я таксама не хачу развітвацца, таму чакаю вас у тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Пішыце, калі ласка, на e-mail womenofhope.bel у адно слова @gmail.com альбо па пошце Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. А на развітанне мы паслухаем псальм 84 у выкананні Александра Віслаўскага. Гэта не арыгінальны тэкст Давіда, а верш Рыгора Барадуліна, натхнёны тым самым псальмам. Ён адносіцца да цыклу паэта «Псальмы Давідавы». Там ёсць такія словы: «Хай спарахнее наш страх, хай затоне ў вірах палон і праклён чужы». Нічога не бойцеся, мае дарагія жанчыны надзеі. За вамі магутная сіла. Успыні наноў блудных сваіх сыноў, узнаві нас, спыні сваё абурэнне намі і вярні тыя дні нам і нашай зямлі, і вярні тыя дні, калі мы сабою былі. Мы зараслі лясамі хлусні, пачуй нас і пакарчуй, пакоры нашая пні, схілі з пагоды аблокі, схілі нашая крокі, да прорвы спыні, пакоры нашая пні, аслані даланёй добрыні. Барані наши карані, ахіні, ахіні, ахіні плашчом вышыні. Хай спрагне наш страх, хай затоне в вірах палоны праклён чужы, памяркоўнасць укрыжуй на крыжы, узнаві нас, спыні сваё абурэнне намі, успыні наноў блудных сваіх сыноў,
даланёй Дабрыні, абарані наши карані, ахіні, ахіні, ахіні плашом вышині. Аслані даланёй Дабрыні, абарані наши карані, ахіні, ахіні, ахіні плашом вышині. З няверлівых ад нас адмяжуй, памяркоўнасць нашу на крыжы укрыжуй.